Вітанки, мої шановні. Так, ми з вами сьогодні протягуємо. Лонг дотягуємо. У нас там клікали, я пам'ятаю, на іншу гульню, але нічого там не пішло. Наскільки пам'ятаю, там море. Ось у мене її нема, і її, на жаль, нема у Xbox. А тому ми це все відміняємо і гуляємося самі. Так, протягуємо. У нас ми прийшли до того, що у нас вода. 16 хвилин, 17 хвилин. Додаємо. Ось так. І все буде. І нам треба зробити... О, ВРВ, вітаночки. Слухай, я там вчора глядів, там ніхто не відзначився під твоїм повідомленням, то, мабуть, ми не будемо гуляти, бо я вже на гэтый вечір складу плани інші. Я лепш змонтую відео в таким випадку по черговій серії лонгдарку. Так що... Нічого кепського нема. Квайзон, вітанки, вітаночки. Не пам'ятаю, як ти був ранее на каналі, але радий себе бачити. Сорі, давно не заходив, так давно. Настільки давно, що я не пам'ятаю, коли ти був прошлый раз. Ось, але все равно приємно. Так, Фей, вітаночки, вітаночки. Передавайся. Мой стимул взломали. Что? Куда передаваться? ВРВ, что ты пишешь? А ну-ка потлумач. Монитор купил Poison. Віншую, гэта вельмі прыемна. Я спадзяюся, гэта добры монитор. Вось. Як я собі на дзень народзінаў набыў, то я задаволены. А, чакай, 42 хвіліны, я нешта тут. Эх. Ябаныя праграмісты. Давай паўлітрыкі. Так, усё, з вадою мы скончылі, хай яна тут будзе, у нас тут яшчэ припас нейкі ё. Нам трэба зараз паесці і скончыць арганізацыйную справу, звязаную з... Стоп! Як мы там пачуваемся? Ёсць. Значит, будем пить витамин С. Новый мыник. Добра, что новый. Так, сябры, на Стимевичу зламали мой, зараз скаржуся за рефанд. О, нихуя себе. А кто это тебе так атаковал? Что за холера? Хто посмів? Сюди його. Зараз його на кукан. Поперли гандони. Ну так, тут питання нема. Чекай. Дозволить автомат. А то бляха. Такое повідомлення. Як это ніхто не убачить. Так, усё, ходім. З'їмо кавалочок м'яса. Ну, Квайзон віншую. Гэта прышпільна. Вось я кайфую. Я себе на дзень народзінаў набыў. Ну, у сэнсе мне падаравалі. Вось, і я кайфую. Гэта шыкоўна. 200 Гц, 2К раздзяляльнасць. Ну, гэта 2К гэта да аднаго месца, а вось 200 Гц няблага. І тое, што матрыца не IPS, а іншая якасьці там шыкоўная. Мне гэта вельмі падабаецца. Так, ходім далей. Зараз пераналаджваю сістэму бяспекі. Добра, давай. Ну то я дадамся. Адзінае, што давай я спачатку скончу гуляцца, добра. А ўжо потым узгадаю, дык дадамся. Так, нам трэба рабіць куфар. Нам трэба зрабіць куфар зараз. Чакай. І, вядома, яшчэ мяса ўпаляваць. Ну, о, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ходім. Зараз мы зробім куфар і пойдзем за соллю. На что-то... А, уже вечер, значит, ранком пойдем за солью. Во. Стоп. Это ж сторож. Не тое. А дзе для солення?
Гэта скрыня. Во! Ау, ты без солі не будзеш рабіць. Ох ты, ёб твою мать, ты глядзі, якая логіка тупая. Так. Каб цябе чэрці дралі, ну ты падумай. Так, усё, я тут гатовы, тут у мяне ўсё ёсць, каб выйсці вонкі і не абасрацца. Літаральна. Так, усё, хадзем. Хай вода кіпіць, а мы пойдзем за соллю. Што ў нас па вазе? Ну, 47 будем цёгнуць, нічога. Нічога. Перажывем. Так, усю раніцу сапсавалі. Забудзьце, ўчора ўвесь вечар ловіў кліпборд. Хайд Джекер, я не в божах, на што ты такое пішаш, я не разумею. Карацей, софт, які дадаваў падложны крыптагамані. Вычысціў кампутера, пайшоў позаду кудам спаць. Карацей, ты там нейкі софціну сабе паставіў, я зразумеў. Слухай, ведаеш, што яшчэ цікава? Я памятаю, ты мне недзе там у Discord, падаецца, дасылаў нешта на конт USDT. Гэта быў ты ці таксама? Нешта не з табою звязанае. Равудзь, бляха, крумкачы. Апроч солі, нам трэба яшчэ і мяса. Колькі там, 4-5 кілаграмаў. А фішка ў тым, што не ўсталёўваў нічога. Але пампаваў, мабыць, інсталятар нейкі. Вось Discord дасла... вось яна што. І Discord ламанулі. Я зразумеў, Верва, я зразумеў. Ну, карацей, знайшоўся сярод нашых гледачоў хтосьці вось такі. Мудачок. Таму што, памятаеш, год таму у мяне гэты Wargaming аккаунт таксама. Спіздзілі. Каталіся на ім. Так, боже, я тут крыху заблукаў. Паўз мостик прайшоў. Так, мы будзем сёння саліць мяса, мы будзем сёння рабіць мяса, мы будзем сюды прасоўваць яго, і мы пойдзем яшчэ, як гэта не дзіўна гучыць, мы пойдзем яшчэ, мабыць, робім куфар у месцы. Падкрэсліваю, што трэба нам куфар зрабіць у месцы, дзе ёсць рыба. Таму што за 25 дзён у шахце Лэнгдона у нас узнікне такая праблема, што будзе недахоп вітаміна С. Просто на гарбаце мы гэтае не выцягнем. Нам трэба будзе сілкавацца яшчэ і рыба, якая мае там вітамін С. Толькі спадзяюся на тое, што сушаная рыба таксама мае вітамін С. Ён не знікае тут. Бо калі не так, то трэба будзе гэтае выпраўляць толькі гарбатаю. То бок збіраць кару, рыхтавацца, піць літаральна. Ну, трэба, я не ведаю, 200, напрыклад, кубачкаў гарбаты, каб працягнуць. Ну, так, ўжо добра, туман сыходзіць, гэта добра, гэта прыемна. Так, і тут быў воўк, наколькі я памятаю. Зараз яго няма. Ну, там на возеры будзе. Так, нейкі мудзень, бачыш, гэта ўсё акцыя КДБ. Ну, блин, плюс-мінус. Плюс-мінус, я ў гэтым упэўнены, таму што у мяне аккаунт зламалі, дарэчы, каб ты ведаў. Калі з'явіўся актыўна у падпісчыках, ну і ў каментарах Old School. Гэта можа неяк звязана, а можа не ведаю. Карацей, але вось проста такое супадзенне, назовем пакуль гэта так. Ля, бадзяга там сунецца. Трэба яго заваліць. Сюды хадзі, ваўчына патлатая. Так. Адзін? Тут часта ўдваіх былі. У мяне і ў Facebook спрабавалі падламаць. Ну я не карыстаюся Фейсбукам, таму я не ведаю, можа і ўзламалі. Можа там нехта штосьці робіць. Ты куды? Ён на курапатак палюцеў.
А вось другі. І той жаре. Опа, снайпер який, ёп, красота. Толькі гэтае. Ай, толькі што паламаў дзве стрэлы, падаецца. Так, цёпла нам, цёпла. Так што давай сюды. І труса мы сабе заберем. І куропатку я сабе заберу. Яшчэ мяса з гэтых двух ёлупаў. Таксама здыму. Так, а вось дзе соль? Дзе соль? Куда я пакінуў соль? Валера. Слухайте, я памятаю, што я яе тут знаходзіў. Так, книжки, вода. О! Во, мех соли ёсць. Лёха, вітанкі. А стары адмовіўся ад суполкі. Па-першае, у меня гульні нема. Вось, а на Xbox яе таксама нема. Таму не выйшла. Так, карацей, находжуся под максимальным ціскам з боку рэжымнага крымінала. Так, вось 4 килограмма. Ой, блядь, что я. Ось так. Збираем мяско своё. Шкода? Ну, блин, 130 злотых это занадто, слухай. Зато как бы дзельнічаць у капе. Плюс мне ж магільшчык учора напісаў, што яны там абмяркоўвалі. Нешта, ці я там бачыў, не бачыў. А я заходжу ў Discord, а мяне нема ў той суполцы. Ну, я яму адпісаў, вядома, до конца дня яшчэ пасядзеў, паглядзеў. Вось, ніхто нікуды мяне не дабавіў, не дадаў. Таму, ну... Так, куропатку сюды. Я на усялякі выпадак забяру. Усё, і пацягнуліся адсюль. Ну, яго нахуй, 130. Так. Ну там 120 з копейчинами нейкімі, я вже не узгадаю дакладную цану. Як у нас, до речі, ми ж з гэтым. Ну ўсё, пацягнуліся да хат. Таму што нам па гэтым па тросе не спусціцца будзе. А мы так, па спешкі, паціху дакалыбаем. Галоўнае, каб нас медведь не перапыніў дзе-небудзь. Так, а ежа і вось гэтае хлоп-хлоп. Один. Лучше нам не патрэбна. Так, Фэй, 15 стрэлаў запар. Дзякую велічэзна табе за адданасць. Містер 8-біт патата, дзянёчак добры, і табе добрый дзень. Каб табе ўсё ішло, і нічога за гэта не было кепскага, толькі добра. Так, гэта 10 бутэлек водкі. 10 бутэлек водкі, 120 злотых, мабыць, так, я не ведаю. Мабыць, нават і болей, слухаю, Польшчы. Я то штосьці такое ўзгадваю, што ў Польшчы алкаголь-то зусім танны. Колькі тут гарэлка каштуе. Памятаю, што я бачыў недзе за 5 златовак гарэлкі, пляшку. Але толькі не паўлітра, там недзе 0,2 ці 0,3, штось такое. А віскі якое? Віскі колькі каштуе? Да рэчы, віскі я даволі часта купляю для гэтага, для цесця. Ён аматар каньяку і віскі. То зараз я, звычайна, яму купляю прыблізна за 200 злотых, то бок не таннае, яно адно з найдаражэйшых. Там 150, 200, ось штось такое. Таму што ён, карацей, аматар гэтага лайна.
Джим-бім. Не, Джим-бім ён не любіць, ён не падабаецца яму. Баярышніка яму, фу. Не трэба. Баярышніка дакладна не трэба. Так, о, мы адсюль бачым ваўкоў, якіх завалілі. Надзіце, 3 трупы ляжыць. Ой, на дворе гожае якое, ага. Прыемненькае. Бо то бурбон, ага. Джим-бім бурбон? Боже. А якая розніца? Бурбон, віскі, бурбон. Мне падаецца, бурбон же ж тоже таксама віскі, не? Просто з іншай мясціны нейкай. А, з чаго робіцца? Ну, добра. Так, як заўсёды зачыняемся. Каб сюды вось гэтыя вулічныя ваўкі не палезлі. Я памятаю, аднойчы калісьці гуляў. Ну, на нізкай складанасці, що ось першае праходжанне, плюс-мінус такое. Ось, то сюды ў мяне залезла 2 ваўкі, яны бадзяліся, крыця, мне акурат не было луку. Я прайсці не мог. Надралі мне сраку, парвалі ўсю вопратку. А, 70 рублёў, амаль 2 бутэльцы. Гэта як каньяк ці брэндзі. Так, што такое віскі? Віска гэта ж звычайная гарэлка. Правильно? Якую жануць з цукру. Толькі што з цукру яе выключна жануць. Бо гарэлку ж можна рабіць нават з хлеба. Каньяк гэта тое самае, толькі яшчэ захоўваецца некаторы час у бочках. Звычайна дубовых, наколькі я памятаю. Апаленых. О. А брэндзі... Мне падаецца, брэндзі таксама ж нейкае бырла, якое проста жануць. Як і віскі, як і гарэлку, як і іншае ўсё. Яна проста мае гэтае, бляха, нейкія мясцовыя асаблівасці. Што бурбон, што віскі, што брэндзі. Вось я памятаю ром, гэта гарэлка з цукровага трасніку. Кажуць, вельмі мерзотная на смак. Дзеля гэтага і дадаюць усялякае гаўно туды, тыпу колы, штосьці падобнае. Так, ну вот, слухайце, мы ўсіх драпежнікаў палупілі. Выдатна, можна бяспечна перамяшчацца. Адзінае, што шкада няма мядзведзя. Так, з цукру горкі атрымліваецца. Слухай, я памятаю, вось мой дзед, паважаны мною алхімік, у яго быў гэты апарат, каб гарэлку гнаць. І ён рабіў з усяго. Самае брыдкае было з бульбы. Самае брыдкае. Смярдзела проста жудасна. Не перадаваем. Вось. Таму не ведаю, што там. А вось з цукру было, не сказаў бы, што кепска было. Па-іншаму там смярдзела. Так. Трус. Што ты лезеш? Што мы маем? 20 кіляў маем? Маем. Ось яшчэ 3 на усялякі выпадак сюды. Это сюды, тут пакуль паляжы, а мы пойдзем сабе уфар зробім. Бо соль ёсць. Зараз толькі трэба яловых дроў пакласці у кішэню. Ага, сюды. Во. 6... Ах, ты курвіска, ты паглядзі на гэтае, ну. 6 гадзін. Ну, давай 2 гадзіны паспрабуем рабіць. Усё ёсць? Ёсць.
Яшчэ гадзінку мы зможам парабіць з тобой. Так, лепшая, напэўна, з фруктозы, бо з яблык, грушак гэтак далей. Ой, не ведаю. Давай гадзінку. Усё. Не можа. Не можа гадзінку. Штосьці трэба з'есці. Ой, ледзь рухаемся. Няблага было на паўночнае ззянне, а з іншага боку на халеры. Зараз пойдзем спаць, то выспімся хаця б. Где наше мясо? Все, пойдем лягать спать. Так, ложа. Вырубаемся, попілі крыху. У мяне ёсць толькі адно пытанне. Вось я зараз буду рабіць гэты куфар, і мне здаецца, яго трэба захоўваць недзе ў хаце. Вось, а не на вуліцы. Але памятаю, што заходзіў чалік у чатік. Так, Вадзім, дарэчы, не так даўно. На мінулым стрыму, падаецца, ён пісаў, што ён куфар ставіў на вуліцы. Дык вось як правільна ўсё ж такі, як гэта лепш зрабіць. Як тут у нас? У нас акурат там, слухайце, і пачалаецца завіруха. Так, куды давай? Па 2 гадзіны. Што? Та ж бляха гэты. Ранак ужо. Алло. Где же есть хочешь уже? Тратина. Так. Давай 2 годинки. Добро. Ну все. Давай скончим. Готово. Зараз трэба толькі гэта размясціць, правда? Як яго размяшчаць? У інвентар. Сюды. 10 кіляў важыць, аж мураць. Так, куды ж цябе паставіць, шаноўненькі ты мой? Давай вось сюды. Не хочаш? І сюды не хочаш? Ля, можна на трубу паставіць. Капец стаяў. Не, ну гэта здзек. Так, не трэба. Давай вось сюды. Так, гэта ёсць. Гэтае мы скідаем. Нам трэба соль зараз скінуць. Чаму гэта? Алло. Так, ведаеш, што самае агіднае? Усё ж такі 80 спіздзілі еўра на гіфт. Што ты? Да халеры. Не, гэта шмат грашэй. Як мы, дарэчы, там пачуваемся? Трэба піць. Трэба піць гарбату. Крыху панізілі. Так, зараз мы з'емо штосьці. Адзінае, што мне трэба, там 20 кілаграм мяса трэба будзе перанесці. Я б хацеў зараз паскідаць. Усё вось гэтыя лішнія 9. Гэта мы насеклі. Оп. Так, паўкілаграмы. Оп. 2,4, слухайце. І гэтыя. Оп. Так, давай-ка мы з тобой, ведаеце, стрэлкі нашыя гэтыя мы таксама скінем ось сюды. Зараз працягнем мяса. Так, телефон, все, што там было.
Я не ведаю, пра што ты. Так, раз, два, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Добра. Ваўчынага мяса 20 килограмм мы узялі. Адчыняем. Вось так. І ў солі. Вось так выдатна. Зачынілі. Усё? Усё. Тое, што трэба, мы зрабілі. Лукі сабралі. Стрэлы забралі. Што ў нас засталося па сутнасці? Там нават мядзведзі не трэба паляваць. Мяшок узялі. Соль. Ну, соль мы з сабой не пацягнем, каб рабіць у наступнай лакацыі. Кошкі. Кошкі нам трэба. Так, кацялок. Во, што я забыўся. І ваду сюды скінуць. Так, на фонд рыбы. На фонд рыбы. Дай подумаем. Рыба нам шмат трэба. Насамрэч, 20 килограмм рыбы гэта вам не абы што. А дзе нам яе лепш назапасіць? У шашы. Так, калі ісці на шашу, то гэта праз усю, так. Памятаю, гэта нам зараз, калі вяртацца, то ісці ажно... Так, чакай, вось гэта трэба палупіць. А потым ужо выходзіць. Так, так, так. І 21 хвіліну ты будзеш лупендзіць ножом? Цікава. Так, ну давай з вантробы. Ой, вантробы не, дзякую. Давай без вантроб. Так, адсюль у нас шлях вядзе па сутнасці толькі на... на лакацыю. На лакацыю, куды мне трэба будзе занесці гэтае вось мяса, якое мы сабе зараз заклалі ў саленне. Так, а адпаведна рыбу з шашы тут даўжэй, правда? Таму што калі мы кажам пра шашу, то гэта ўсё ж такі лепш будзе цягнуць праз загадкавае возера. Бо з шашы нам трэба будзе прайсці яшчэ шчыліну, загадкавае возера, і толькі потым сюды, праз багну. Ну што, будзем рыбаліць у такім выпадку на загадкавым возеры. Так, вывучаюся. Скамерская актыўнасць відавочная, тыпу ўсіх сяброў выдалілі. Телефон сеў пра барбонка нейкі, кожны каньяк гэта брэндзілі, кожны брэндзі гэта каньяк. Эксперт, алкаголік. Так, і дадалі нейкіх рандомных уэб-анов. Ой, спачуваю, вырву, спачуваю. Змагайся. Не, чакай, як там было? Чарнабровы. Не пра чарнабровых. Не пра это я. Крацей, толькі калі будзем змагацца, то пераможам гэтых чарцей. Так, а мне палетэлефанавалі. Крацей бурбон, Джим Бім можа за 65 рубасов набыць за 0,5. Какое за ценами саджу? Не ображайся, я гэта так. Бо ты досведчаная асоба ў алкаголі. А
А хто яшчэ у нас дасведчаны асоба ў алкаголі? Правильно. Так, а навошта мне курпік, как хто мне патлумачыў? На кой халеры яго ўзяў? У мяне ж нават спальнік зараз медвежы, а не гэты. Так, ну дык, слухайце, можна ісці. Вяртаемся на загадкавае возера. У нас усё ёсць, так? Мы раптам што там сабе гэтыя стрэлкі паробім. Стоп. Дзе моя бярозка? Мне бярозка патрэбная. Бярозка. Вось яна тут, правда? Так. Давай вось такім чынам зробім зараз. І ўсё роўна тут трэба рабіць прыпасы нам. Бярозы. МС Левіні, вітанашкі, добры контент, малайчына, дзякую велічэзны. І ты завітвай, раз падабаецца, завітвай, падпісвайся. Вельмі прыемна такое чуць. Падтрымка яна неацэнная. Гадзінка, добра. Ну, мы, слухайце, дабяжым, мне падаецца. Калі вось усё гэтае зробім, мы дабяжым зараз да загадкавага возера. Галоўнае, каб там не знікла ў нас добрае надвор'е. О, давайте яшчэ 10 скінем. І у нас будзе 20-ка, акурат такі прыпасаў, калі мы пойдзем на шахту Лэнгдона. Шыкоўна. Шыкоўна просто ўсё атрымліваецца. Так, я ўсё ўзяў, гэта ўзяў сякера. Сякеру трэба будзе гастрыць. Літрык. Пабеглі. Трэба будзе каменьчыкам сякеру гастрыць. Інструменты цягнуць адсюль кудысьці. У мяне ж там былі, правда? Сіні інструменты ў загадкавым возеры. Ну, тады іншым разам. Так, што брыбухнуць? Магу. Вось. Так, колькі плаўлены сырок каштуе? Слухай, Лёха. Тест на алкаголіка. Ведаеш кошта на бырла нейка і на плаўленыя сыркі. Не ведаю. Усё. Фэй адмаўляецца. У яго пакуль стадыя адмаўлення, Лёха. Выбачайся, Фэй. Я не хачу пакрыўдзіць, я просто жартую. Я ж не бычары, трохі ён грош. Ой. Так, слухайце, хлопцы і дзяўчыны. Воу-воу-воу-воу-воу! Нахуй пайшоў! На табе ўсра! Выскачыў, чорт! Ты скуль узяўся, гаўняк? Я зараз бег, я скідаў прынаду. Уяўляеце, на хаду. І нічога не было ў кішэні. Якой халеры ён на мяне кінуўся? Пачвара, бляха, блахастая. Таранка волы. Не, ну таранка, мне падаецца, гэта ўжо ўсё аджыло за савецкім часам. Што я хацеў сказаць, што мяне вось перабіў гэтая паскуда. Гэта тое, што не забывайцеся, у пятніцу будзе стрым. Далёка адбег, добра. Гэты і наступны будзе толькі ўжо у сераду, хутчэй за ўсё. Заябалі. Ваўнёшкі шэрыя. То бок, тэарэтычна ёсць магчымасць, што і ў аўторак я запушчуся, але гэта, ведаеце, вось сённяшняга дня яно выглядае так, мягка кажучы, эфемерна. Падпісаўся, гляжу, дзякуй велічэзна табе. МС Левін, дзякуй. Так.
Ну, карацей, вы разумееце. Адзінае, што яшчэ дадам, гэта тое, што я буду монтаваць сёння ўвечары відэа. Вось, калі ўжо рэдзёрнот у нас адвалілася, то акурат гэты час выкарыстаю на монтаж. Адпаведна на Ведзьмара, куды ж без яго. Вось, і такім чынам у нядзелю, мабыць, хутчэй за ўсё ў суботу раніцу выйдзе наступная серыя Long Dark сюжэтка 5-й часціны. Што тут увечары будзе яшчэ стрым? Не будзе, Лёха. Рэдзёрнот толькі я і ВРВ гатовыя. Вось, там нешта Лепус не можа, нічога не піша. Іншыя хлопцы таксама нешта ігнаруюць, таму скіпаемся. Ну, таму што у траіх, калі раптам з Фэй ісці, калі ён гатовы быў бы, то ў траіх усё роўна гэта было б не тое. Там трэба, мне падаецца, як найменей 4, а лепей, вот як мы з 3, памятаеш, калі гэта было ўжо амаль месяц таму, у 6 ці ў 7 сабраліся. О, гэта было шыкоўна. Вось гэта было добра, вось такая добрая шобла. Тое, што мне трэба. Мне вельмі спадабалася. Апоўзень, кажуць яны, апоўзень. Мо сухарики якія. Лёха ўжо не адчэпіцца. Фэй. Лёха ўжо ўсё. Ён, як гэтая ваўчара мясцовая, ўжо ўгрызся дык угрызся. Трымае нібы сваё. Ты береш 2 пляшку. Пляшку 2 рызкі. Як у тым анекдоце. 2 ці 3? Не, 3 занадта шмат, давай 2. 4 бутэлькі водкі, 2 рызкі. Курва, які ж стары анекдот, слухайце, мне падаецца 690-х, правда ён? Лунае па вуснах у людзей. Так, а гэта ж мы выйдзем зараз на самотную дрыгу яшчэ. Ой, там ще перабегчы. Але, мабыць, мы па чыгунцы пойдзем, усё ж добра ў нас. Слухайце, я ўзгадаў, у нас жа ж няма зусім прыпасаў на гэтым, на загадкавым возеры, то нам трэба будзе яшчэ і крыху заняцца кухняй. Каб усё падсмажыць мяса, якое мы там назбіралі, магчыма, бульёнаў гэтых напарыць сабе. Але для бульёну трэба соль. Да, падаецца, соль там была, 3 маленькіх гэтых слоіка. Я вось старку люблю, цудоўны напой. Старка? А што такое старка? Настойка? Не, я не па гэтай частцы. Першы раз у жыцці такое чую. Гэта вось уявіце, наколькі я адарваўся ўжо ад гэтага жыцця. Апошні раз, дарэчы, у мяне вось такая была петушчая кампанія. Ну, у сэнсе петушчая. Я ж то не піў, а проста асяроддзе было такое, якое наконт алкаголю вельмі часта разважала, бо я тады працаваў у гэтай кампаніі, якая займалася прадстаўніцтвам табаку, тунёвых гэтых вырабаў, ну, караці папірос. Вось, а адпаведна, што папіросы, бляха, алкаголь, усё побач. І вось гэта быў, бляха, не памыляюсь, 114 год, 13 год нават. Штось такое плюс-мінус. 13, падаецца, год. А вось пасля гэтага, як вы разумееце, толькі цесць у мяне часам просіць, каб з Польшчы прывозілі. Тады яшчэ, калі катаўся, вядома, што вазілі. А зараз ужо перадачкі перадаем на радзіму. Што ты квохчаш? Не дакурыцца.
Дажыліся? Не піў, нюхаў? Не нюхаю, не палю. Я буся, як сабака. Гэта так. Гэта я ўмею, гэта я практыкую. Лёха здзіўлены. Сракі хаваць. Не падымайцеся з седлаў, бо будзе кепска. Так. Тут бяспечна, наколькі я памятаю, тут жа ж няма ніякіх лужын. Ой, цішыня якая, нават музыкі няма. Ну наперадзе у нас можа быць медведь. Зараз ваўка сустрэнем. А ты ля, як ён мяне чуе. Ось ты гаўно. Ну хадзі сюды. Я ўжо не буду браць той стары. На ты проста ў пысу. Трэба, ведаеце, штосьці я гэты лук пастаянна дастаю. На гэтую, на двойку. А ён жа ж персонаж, вы ведаеце, гаўно якой, ён дастае толькі найлепшай якасці інструмент, калі вось так аўтаматычна гэта робіш. Я думаю, што ён псуе яго хутчэй. А трэба наадварот, каб ён спачатку зламаў стары, а ўжо потым займаліся ламаннем больш новага. Так, як трусь, усё, што шавеліцца. Так, любы вырушняк. Усё падыходзіць. Еўропа, яна такая талерантная. Чэрці. Гарэзлівыя вы хлопцы. Вы гэтыя, Фэй з Лёхай, вы такія тролі. Трэба будзе ў пераклад свой аўтарскі Ведзьмара дадаць, ён не толькі Лёху, але і Фэя таксама назваць троля нейкага. Каб падыходзіш паразмаўляць. Альбо з Фэем. О, дарэчы! У Ведзьмары 3 не надоечы я перакладаў дыялог, дзе спрачаліся два браты троля. О, трэба будзе у метададзеных знайсці і назваць аднаго Лёха, а другога Фэем. Ось гэта будзе цымус. Ось гэта будзе контент. Дрэмер, вітаначкі. Ухваляю, дадавай. Ну, я падумаю, що Фэй. Лёху, дарэчы, я дадаў, але мы з Лёхай неяк абмяркоўвалі на стрыме ў ватафакі. У каментарах там сядзелі. Але гэтыя зубы сушылі, як кажуць. Дамовіліся, што ўсё ж такі ў нас з'явіцца троль, якога будуць зваць Алёшка. Вось я Алёшкай назваў аднаго. Там ёсць цыбулінка зашытая ў гэтае, чаму Алёшка. А вось наконт братоў Лёха і Фэй, гэта вось добра думка, мне падабаецца. Трэба яшчэ гэта неяк пераспаць з гэтаю думкай, ведаеце, як часам кажуць. Так, гляжу, дадаў. Я ў бясплатнае дадаў. Пераспаць, усё пра тое, так. Усё пра тое. Штосьці цішыня нейкая, слухайце, апошнім часам мы тут зусім нікога не сустракаем. А памятаеце, як мяне... Вось мы тут шлі, што рабіць, падаецца, наканечнікі рабілі. Вось другі раз, калі я сюды ішоў, такая пачвара наскочыла на мяне, падрала, паламала руку. Гаўна кавалак. Але цішыня. Як толькі я ўзброены, як толькі я гатовы да сустрэчы, яму няма справы да мяне. Паскуда.
Дример, 15-й стрим запар. Дякую величезне тобі. Дякую за підтримку. Ти акурат ідеш один у один. О, містер. Дякую. 8-бітний потата. Як тебе Ралів назвав, ці хто там. Мені сподобалося. Дякую величезне за бітці. Ти як і Фей. Фей так само 15-м хвалився сьогодні. Цікаво, до речі, а ВРВ заховав собі гэтую свій шерах проглядів, бо його було 125 на минулому тижні. Я троль. Ні. Який ж ти троль, про що ти кажеш? Ти ж ні в одного разу, подається, не троллив тут мене. Гетово, я Фей і Льоха. Постоянно. Яны чымсьці ведаеце, мне нагадваюць вось такіх успамінаў дзяцінства эпізод, калі Сімба уцякаў разам з Ланаю, падаецца, там так, гэтую дзяўчынку звалі. Вось, яны уцякалі ад гіен, а тыя іх насціглі, наздагналі, карацей, паклалі на лапаткі і тролілі. Біба-боба, не. Біба-боба гэта іншая гісторыя. А вось гіены тыя, гэта праўда. Вам бы третього ще туповатого такого. Пам'ятаєте? Згадали, там Муфаса потім притиснув усіх троїх. А один такий каже, ні, ми нічого такого не робили. Другий каже, нічого такого не робили. Ед? А Еду похую. Так, робили. Гривою своєю мотляє. Було. Так, ну что, мы лося, может, споткаем тут? Ну, не, ну мы тут не будем лося солить, мы тут будем солить только рыбу. Нам треба тут рыбу будет посолить. Возьмем зараз себе каменчик нагастрим секеру, пойдем збирать себе дровы, 10 яловых, 10 кедровых. Вось, и... Толькі вось адкуль сюды соль. Соль. У пячоры была. У якой пячоры, дайце узгадаць? Шмат солі было. Халера, не памятаю. Нам трэба 8 кілаграмаў солі, а лепш 10. Вядома, што пакуначак. А мы не знаходзілі яго там, на ГЭС? Мабыць, не. Ну, карацей, спачатку зробім куфар, зробім усё, падрыхтуемся, а потым ужо, ну, бачыце, бляха, 3 кавалачкі засталося. А потым пойдзем наловім яшчэ рыбы. Зараз што ў нас? Бляха. Мясо сырое, мясо такое. Так, ну давай у такім выпадку собака чакае дровы. Мы што можем тут распаліцца і пасмажыць сабе мяса. 6 кавалачкаў запар. Правда? Попіць вадзіцы. Бо я ішоў зараз, чосьці я з вами затрандзеўся і забыўся на гульню. Што нам трэба ж выжываць тут неяк і дровы збіраць. Блин. Холера. Что у меня по дровах увогуле есть? 6 палок, блин. Чекай, а там что есть? Дай поглядеть. Ну, крупу есть. Давай позбираем. Посмажем мясо себе. If I can drop any of this gear. Пойдем. Уху. Альбо стрими, альбо гулять, слухай, ну так. Давай. Використаємо запалочку.
Come on, little fire. Ось я зараз, до речі, розпалююся. Все ж таки, наколькі хутчэйшая распалка, калі ты карыстаешься 5-м узроўнем, бо зараз у сюжэтцы, ну так медленно, бляха. Дзеўчына гэтая робіць. Мне ледзь, ось у гэтай серыі яна выйдзе, там мяне ледзь мядзведзь праз гэтае не з'есці. Таму што вогнішча вельмі доўга распальвала. Так. Подається 50 треба. Ось так. Так. Цікаво, воду. Може, воду потім поставимо там. Все, хай смажится, ходим наверх. Там поставим воду. Выпадается, воды тут было мало. Так, вот, 3 литрики только засталось воды. Ну так, хотя бы, не ведаю, ну, літриків 20 поставить, бо нам треба йти, до речі, на озеро. Come on, little fire. Come on. Так, 1,5 годинки. Давай ще. Ну там у нас м'яса ще шмат. Я бачу, тут були походні старі. Були? Значит, унизу были. Во. This pack is getting kind of heavy. Переживеш, дівчина. Каже, скаржиться, що тяжко їй. Так, кольки у нас тут? 4 кавалочки. Давай мы сюда перенесем еще ось гэтае мяско. О, слухайте, у нас тут його багато. Так. І ось гэтае. Мы тут можем всю ночь стоять, смажить. Так, як отут. Додаємо. Угу. Так, палку. Ось так. І ось так. Добре. Так, а готове м'ясо ось сюди. Так, у што горш, як трус, сношацца альбо піць. Мне падаецца, гэта кожнаму тое, што па душе ідзе. Калі ёсць з кім, давай вось так падкрэслім. Неадназначна. Калі ёсць з кім, гледзячы на што, разумееш? Калі ёсць з кім піць, то адпаведна піць. Твою мать, маленький кавалок. Ось так, давай. — 430 калорій. Ну, ми ще потримаємося тут.
Трэба будзе потым усё роўна яшчэ па дровы ісці. Wonder if I can drop any of this gear. Добра, як там? Драпежнікі не падыходзяць, бо я тут пастаянна ў кішэні з мясам. Пакуль ціха. Падкінуць. Двадцать шесть, 32, добра. А калі ёсць з кім піць і спаць, ну дык гэта ж проста камба. Ты разумееш? Гэта не контрацца. Мне падаецца, гэта адразу трэба весці ў гэты у ЗАГС. Так, ну гэтым разам паспяхове у нас тут ідзе кухня, бо памятаеце ў мінулым разам? Эй. Мы тут гатавалі і нам прыйшлося зварочвацца праз вецер, які пачаўся. Так, і у нас раз, два, 4, 4. Ось так, два вогнішча нам трэба. Каб засталося, тут 31, тут 35, тут 35, значит, гэтае мы подкинем. Угу. Мабыць, гэтае, правда? Так, мабыць, гэтае. То і хай стухае. Так, калі ёсць, так чакайце. Дазамінт, вітаначкі, няўжо штось беларускае на YouTube выпало? Не, ну дазамінт. Шмат чаго ёсць на беларускай мове. Мяне, калі ты паглядзіш у апісанні да кожнага відэа, да канала, там ёсць спасылачкі на мои любімыя каналы беларускія. Гэта тычыцца і Твіча, і Ютуба. Вось, а так, ну, калі табе цікава, то я магу проста залезці на свае падпіскі, бо я рэгулярна іх абнаўляю і падкажу табе. Ну, раптам, калі цікава, хто яго ведае. Так, гэтым чамусь яму, хай сабе будзе. Чакай, гэта я, божух, я зноўку ў кішэні насіў. Мяса, якое трэба было выкласць. 52, о, та нормас. Ты глядзі, як мы пад гэтае. 42, 53, вось толькі адну і тут закінем. Усё? Ля, як удава. Так, а могуць адбыцца недарэчнасці. Во, два паходні. Ось там дзве паходні. Хлоп. Куда? Что там у нас? 45, 37, 48, 48. Кепски. Усё. Вось мы і насмажыліся. Засталося нам толькі добра схадзіць на рыбалку. Рыбы гэтай налавіць сабе. І ўсё будзе добра.
хадзі сюды, будзем разбіраць гэтую лухту. Ведаеце, чаму мяне атакавалі гэтыя воўкі? Таму што я, дурачок, цягаў з сабой сырую скуру. Вось так. І такое здараецца. Так, яшчэ што было, вось гэтае было. Напіліся, наеліся. Трэба зараз будзе паглядзець хваробы свае, бо падаецца яшчэ у нас цэнга. Вось, адзінае, што мяне хвалюе, гэта клаўстрафобія. Бо мы тут доўга будзем сядзець. А клаўстрафобія мне не патрэбна. І гэта я таксама зберу. Так? Добра. У нас да халеры паходнік добра. Цудоўна. Ну, гэта мы раніцаю загастрым. Усё. Ну і пачнем рабіць добрую справу. Так, які там у нас стан? Расці. Я вельмі спадзяюся, што зараз рыбаю гэта мы выправім. Бо мы і насмажам, і наловім. Яшчэ пытанне з соллю трэба вырашыць. Дзе ўзяць солі? Я памятаю, што соль была ў нас на гэтым. Ой, халера. На кансервным заводзе. Вось там яна была. Як на дворе? І ведаеце, мабыць, мы туды пойдзем за соллю. Угу. Я памятаю, пад мастом там прыпасы, якія аднаўляюцца, гэта будзе шыкоўна. Так, ну а гэта мы, вядома, будзем выкарыстоўваць пазней. Сюды, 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 як мы пачуваемся, не вельмі, 22 градусы. Адзем будзем гастрыць пакуль што сякеру. Потым выйдзем па дровы. Каменьчык. Сюды хадзім. Усяго засталося 5 каменьчыкаў. Не надта ты тут разбежишься. Што яшчэ можна скінуць? Давай гэта скинем. Так, хай будзе. А, у мяне 2 было, ну добра. Так. Я яшчэ спадзяюся ўсё ж такі, каб, ну, бачыце, там збіраецца завіруха. Каб яна ўсё ж такі не пачалася, і мы спакойна сабе пайшлі здабылі неабходныя рэсурсы. Так, што мы зараз зробім? Мне падаецца, каб зрабіць куфар, трэба спачатку солі прынесці. Потым пойдзем рыбу наловім. Правда? А потым ужо збяром гэты куфар для засолкі рыбы. Вось, і туды запіхнем гэтую рыбу. А я яшчэ, ведаеце, эксперымент правяду. А, чакай. Эксперимент, кажу. А калі вы... Куфар же можна паставіць толькі праз Y меню, правда? А гэта азначае, што толькі ў памяшканні яго можна паставіць. Таму я не разумею, чаму на мінулым стрымы Вадзім пісаў,
што ён на вуліцы паставіў сабе. Штосьці не б'ецца, хтосьці спіздзеў, мне падаецца. Ну шо там, 89 дастаткова. Вады папілі. Стоп, не вады. Не вады. Трэба трымаць увагу на гэтых халерных зубах. Добра, заверуха не пачалася, там пайшлі па дровам. Тым не менш прахалодна. Нешта дзве стрэлкі ўніз паказваюць такое сабе. Каля мінус 8 недзе, падаецца так. Так, гэта кедр у нас, правда? 11 нават, мінус 11, такое сабе. Давай кедр лупашым. Падмерзлі. Пойдем грэцца. Давай, я пойдем, warm up soon. Так, дровы, мабыць, мы тут поставим, дарэчы, і куфар, і варштат. Сюды хадзі. Так, кедровые. Раз, два, три. Треба, дарэчы, галінкі закінуць наверх. Цікаво, колькі тут паліва? А ну покажи. 0. Давай мы тебе сюда запихнем. Так, можно я вот так зроблю? Ко мне тягать это с собой. Так, гэтые. Угу. І гэта мне тут не патрэбна будзе пакуль што. З іншым пайшлі. А, чакай, пагрэцца ж. Так, добра, шкрочым туды. Там у нас скалы, я не памятаю, там гэтых доўгіх галін. Трэба тут паглядзець, прабегчыся вось па гэтым лесе. Мне падаецца, выстачыць. Трусятина бегаем. Кыш, малая. Кыш, кажу. А его за уши взять можно? Мабуть, я нашмырел зараз, что ему на ухо наступили. О, потеплело, как убачу. Так, яшчэ кедровая, правда? Так, з зеленцою. Давай сюды. І хадзем. Там не бачу удалечення нічога. Так, мне трэба ще буде 2 галіни кедра. Я там наверсе бачыў, што ляжала альбо кедр,
Альбо елка. О, давай так. Зараз кедра возьмем. Ага. Вось гэтае падбяром. Тут у нас што? Яшчэ кедр ляжыць. Ну, на всякі выпадак адзначылі для сябе. А вось. Пойдзем зараз наверх, на другі паверх гэтай сядзібы. Каб паглядзець, што там. Падаецца, там кедр ляжаў. Damn, I'm freezing. Застанецца толькі елка. О, як гэта я прапусціў. Пад бокам яшчэ адна галіна ляжала на снізе. Але яна больш падобна, дарэчы, на елкавую галіну. Нават будзе лепш, калі гэта елка. Так, кавалак мяса. Давай сюды. Тут ляжыць 3. Тут у нас 6. Угу. Значит, уже 9. Давай I'm gonna гэты need to eat soon. смецце. Ось так. Пена попила. Кавалок мяса з'ели. Пойдем наверх, глянем, что там за лежит дошка. Яловая. Одна. То бок трэба ще тады кедровую одну запилить и яловую 3. Ось так. Пачакалі. Та ёпта. Трэба будзе сабе яшчэ гарбат напарыць, каб гэты вітамін С аднавіць хаця б крышачку. Альбо пайсці на рыбалку. Таксама выйсці. Ось елкавая галіна. Так, это у нас кедровая. Так, это у нас лежит таксама кедровая подается. Там что? Там падаецца таксама зноўку кедр штосьці. Мястэчка нейкая ўрадлівая, адны кедры. Вось там бачу. Елку. Так, бо кедр мы ўжо сабралі, нам застаўся толькі
Две елкавыя. Я, да рэчы, яшчэ не памятаю, колькі чаго мне трэба будзе на гэтыя абсталяванне для рыбнай лоўлі. Трэба будзе схадзіць да гэтай елкаш. Рыбацкай хаціны. Каб паглядзець, мабыць, у нас там штосьці засталося з старога абсталявання. Так, пацяплей, то халадней. Так, яшчэ елка, правда? Усё. 3, 9. Усё, пайшлі да хаты. God, I could eat a horse. The sun is setting. It's gonna get a lot colder soon. Давай падбяжым, а то ў нас, слухаць, яшчэ гэтай цягавітасці да халеры. Все зламаць, бо вока рэжа. Што, мерзнеш, малая? Яшчэ палова. I wonder if I can drop any of this gear. Бегли. Зараз месца навернем, будзе табе добра. Starving. Так, ну вядома, зараз ще водіцы бахнем. І хлоп, готово. Усё, скидаем. Раз, два, три. І сюди. Все 9. Шиковно. Далее мы глядим сюда. Вот это смятте сюда. Палки относим наверх. Так, где вода? Так, Дреймер, куди можна труд дзяваць, як калі ён ты развіў ўжо 4+? Та нікуди його ні гэтае не хаваць. Выкідай просто. Толькі выкідаць, больш ты нічога з ім не зробіш. Альбо выкарыстоўвай, яго ж можна ўсё роўна ставіць, калі ты вогнішча сабе паліш. Так, то можна ўсё роўна сабе ставіць, каб яго выкарыстоўваць. Не пашкодзіць. Я у гэтую у шуфляду кінуў, падумаў, што... О, чакай. Не, я не збіраю яго. Я яго не збіраю. Што мы можам прачытаць? Што ў нас новага?
Чакаецца паспяховая адаптацыя да высокіх тэмператур, цепласну прысутнасць пацверджана папярэднім назіраннем. Гэта мы ўсё ўжо чыталі. Дзяўчына. Ты новыя навіны, даставай. Містер Будапешт, вітаначкі, шаноўнае гаспадарства. На хвіліначку, не адразу ацэню, што інтэрфейс на беларускай, думаў, украінская лакалізацыя. Адкуль, мабыць, уласна праца? Не. Гэта зрабіла добрая дзяўчынка вельмі даўно. Колькі гадоў прайшло? 3 гады прайшло, мабыць. А спасылачка, дарэчы, ёсць у апісанні да гэтага відэа. Калі табе цікава, то абавязкова спампой, усталюй. Адзінае, што адзначу, што 3 гады таму ўсё ж такі гульня была інакшая. Так, у нас меней кілаграма солі. Ну што ж, нам трэба цягнуць як найменей 8 кіляў. Ось так. Карацей, робім наступнае. Простое, што у нас, бачыце, гэтае гаўно. Нам трэба будзе пайсці палавіць рыбу. Трошкі рыбу палавіць. Літаральна, каб аднавіць сабе вітамін С. Усё, што мы зловім, яно застанецца тут для засолкі потым. Так. Гэта табе падпісчыкі пішуць на экране. Усе ў чаціку, хто камунікуе, усе з'яўляюцца на экране. Там жа ж павінен быць значок, ці гэта з Ютуба прыляцела, ці гэта з Твіча. Я ж менавіта для гэтай выкарыстоўваю гэты інтэрфейс, каб паміж сабой дзве платформы камунікавалі, калі захочуць, вядома. Так, усё, амаль раніца, давай пасядзімо. І нам трэба будзе прашпацараваць да рыбацкай хаты, дзе мы ўжо лавілі. Нам трэба толькі паглядзець, ці мы там пакінулі абсталяванне і колькі. Дзякую, гляну спасылку. Да было б за што, гэта не мне дзякую, гэта дзяўчыне той, якая рабіла пераклад. Яна неяк не так даўно пісала, што трэба абнавіць усё ж такі. Можа, і возьмецца, дарэчы, ось як 5-я частка выйшла сюжэтная у інтэрв'ю там. То можа яна нарэшце зробіць апдейт, таму што не новая мапа, не новае абсталяванне, якое тут з'яўлялася. Гэтага нічога не перакладзена, яно на ангельскай. Вось. Ну, такія, крацей. І, дарэчы, вельмі шмат жа ж цыдулак дадалося тут. Розных падказак, розных сховак, і так далей. Або гэта таксама не перакладзена, на жаль. Вось. Але, калі так агулам глядзець, усё ж такі значная большасць контенту перакладзена, і таму гуляць прыемна. Усё, я зразумеў, на экране маім. Не бачна. Не бачна. Лёгка. Во, мы тут же ж рыбаю займаліся. Ой, вода тут ёсць. А ну паглядзім, тут пуста, а тут одна. Одна? Не. Я одной ловіць не буду. Так. Да яшчэ 19%. Вяртаемся ў хату. Трэба паглядзець, што нам патрабуецца, каб зрабіць сабе гэтая жерліца. Ось, і лавіць рыбу. Так, мы ж тут дзе можам вугаль здабыць? А нідзе. Можна сюды яго прынесці толькі з уцешнай даліны. Памятаеце, мы там 50 вугалю пакідалі на выхадзе з шахты. Дарэчы, неблагая ідэя, яна мне падабаецца. Каб прабегчыся ў тую шахту, забраць вугаль, прынесці сюды. Вось толькі вітамін С аднавіць трэба. Гэта ва ўцешнай даліне, а яшчэ трэба будзе збегаць на кансервны завод за соллю.
Ось. Там, бляха, легко не буде, бо там зграйні вовки дупу деруть, як має бути. Wanna lay down for a bit. Так, хоць я сюды не прыносіў дзве гэтыя жерліцы. Я памятаю, што мы 3 рабілі. Але... Так, сюды хадзі. Гэта маё. Так, тут пусто. Тут ёсць пух. Тут нож. Это все не тое. Тут у нас дробязі усялякія. Рэч, трэба... Не-не-не-не-не-не-не-не-не. О. Вось гэта одно можна скинуть. Так. Пусто, пусто, пусто. Тут у нас сметник, правильно? Правильно. Куда я мог жарлицы подеть? Тут у нас что? Рейшу всякие антисептики. Не тое. Скрыню я сюда переносил на гэты ўзровень. Как не забыться. Скрыню я не переносил. Пойдем наверх. Так, леска одна ёсць. Ні кружка табе, ні халеры няма. Стоп. Тут стояла, памятаеце, шафа малая? А, вось яна што. Так, а тут у нас таксама, слухайце, толькі гэта. Так, чакай. Зараз будзем глядзець, што мне трэба. Каб зрабіць кручок, металабрухт патрэбны. Ага. Каб леску зрабіць, вантроба патрэбная. Тут праблем не будзе. Тут будуць, бо металабрухту у мяне няма, я ўвесь занёс на багну. Каб зрабіць што? Ножы зрабіць. Вось што я хацеў зрабіць там. Так, а гэтая каніна патрэбная, палка патрэбная, металабрухт патрэбны і вуда патрэбная. Так. То бок мне патрэбна. Да халеры ўсяго мне патрэбна, курва. Мне патрэбна ісці за соллю, мне патрэбна ісці за вугалем, не ведаю як, але было б няблага схадзіць за вугалем. Вось. І каб зловіць рыбу сабе. Толькі каб зловіць рыбу сабе. То бок яшчэ праз доўгі час мы будзем гарбатую толькі лячыцца, а ей-вай. Не падабаецца мне гэта, не падабаецца. Так, давай думаць. Давай думаць, давай думаць. Дзе мае вітаміны? Дзе мае вітаміны? Я з сабой узяў 10 кубкаў, падаецца. 7 ужо засталося. Ну гэта яшчэ можна запарыць, але не хацелася б. Металабрухту няма нідзе. Пайсці напілаваць сабе яго. Зноўку ісці пілаваць. Слухайце, не вельмі мне падабаецца гэта ідэя. А хадзім-ка мы на кансервны завод. Можа, недзе там у мяне і валяецца гэты металабрухт. То мы і солі назбіраем, і троху металу прыцягнем сюды. Бо мне патрэбна літаральна будзе толькі 1 кавалачак. Ну, 2 ў горшым выпадку. Ля, ну завіруха пачалася. Сур'ёзна. Не, вяртаемся.
прыйдзецца пераседзець, бо я тут заблукаю. Каб я быў бліжэй да хаты, то я б дайшоў уже да хаты паляўнічага. А так, ну яго нахер. Зараз замерзну. Опа. Oh, so cold. Так, што можна зрабіць? Давай паглядзім. Як мы тут 93, о, 77. — 65, до речі, вельмі мало. А ну давай согреваться. Так, шкарпеты где? Ось. Тканина скончилася. О, бляха. Мне подается, тут больше ничего мы не покидали, правда, с тканины. Ну так, мы все використали уже. Добре, треба буде ще й тканину позбирати. Так, що ще можна наробити? Нічого. Літерально нічого. Ну, пойдем скористаємо запалку, напаримо собі кубки гарбати. Воды зробимо. Припас невеличкий. Так, давай сюди. Ну, як завсёды, бляха. Паўдні, як найменей. З гэтай завірухай. Ну не кажи только, что целый день, ну алло. Ну гульня. Твою мать. О, я не зауважаў ніколі, што ў нас жарандоля гэтая бачыцца вырашыцца ўзад перад. Што ты дзьмуеш усё? Засранство нейкое.
Я забыл закинуть. Ось ты, курва, увесь день, Дмуя, увесь день просто заблокавала. Нічого не зробить. Так. Ну, давай воду парить. Мясо насмажили. Будем водой займаться. Если так думаете, идти у ночь? Мабуть, не. Я не люблю по ночах шляться. Тем больше там у нас будет ума выйти з гэтай пячоры сустракаць. Такое сабе. Иди, кажа Лёха. Ну так. Гублять няма чаго, правда, апроч персонажа. Ёсць выражэнне, нібы сціхла. Дай пойду погляжу. Но не зусім. Не зусім. Так, у любом выпадку мы, мабуть, зараз вось запарам гэтыя 4 літра сабе. Возьмем кастрольку гэтую рондаль. Вадзім, вітанашкі, вітанашкі. Вадзім, дарэчы, табе не ікалася, бо я узгадваў цябе. Ты на мінулым стрыме казаў, што ты лося спрабаваў засаліць пад мостам недзе. А як ты куфар там паставіў бы? Видите, что? А давай. Давай вот так. Хай 2 литрики будет. А не, 2 литрики это за шмат. Треба было литр поставить. Куфар для засолки. Куфар для засолки. О, паладин вітаночки, рада тебе бачить. Я памятаю, ты казал, что там забил лося, ледь не помер. Правильно? Это ж ты был? Так, возьмем с собой 3 литра. Ходим. Хай оно там смажется. Все, минус литр воды. Во. Так, мы зараз гэтае. Рабысь. Рабысь. Все, ходим. Пойдем у хату паляўнічага. А тут уже будем пераходзіць на гэтую бляха. На бухту. На бухту, каб здабыць сабе соль і металбрухт. Так, я зрабіў кофр на базе і данёс яго да адразнапэўнай метастанцыі. А, ты кофр просто ў інвентар паклаў. Вось яно што. Ты кофр пранес, а як ты хацеў яго, ці можа я тебе не так зразумеў, што ты яго хацеў пад мостам паставіць? Потому что мне падаецца, ён 8 килограмм, та... Не, мне показывал зараз 10, дарэчы. Бо мы ўжо адзін збудавалі сабе, і мяса паклалі ў яго. Ён важыў 10, показывала ў інвентары. Так, я так мяркую, я памыліўся, калі падумаў, што ты яго спрабаваў усталяваць пад мостом недзе, каб саліць мяса ласейнае. Так, то бок яно усталёўваецца толькі праз меню мадыфікацыі на Y.
І, адпаведна, можна паставіць толькі ў памяшканні, дзе даступна гэтая функцыя. Злева вые, справа вые, паўсюль выюць, вакол шмат. Разабраць калася на кавалкі. Так, тут магчыма. Гэта не баг, гэта фіча. Не пад мостом. Пад мостом трошка спаўнілася, але ён там і не заспаўніўся. І гарбацька, мабыць, ён у мясцініцтве за огра. А я памятаю, ты пісаў проста, што лес не памёр. Тыпу ён цябе там наздагнаў недзе, наваляў табе. Было такому. Давай, дзеўчына, давай, хутчэй, падымайся. Йо. Ногу не звярнула. Выдатна. Нарэшце яна зняла абцасы. Олень бадзяецца. Дарэчы, няблага было б заваліць яго. Все ж таки скура карыснае, мяса шмат, каб пакласці там каля гэтай хаціны паляўнічага. Ну, зараз я дабягу, я пагляджу, што у нас там агулам ёсць, то раптам што я б сюды павярнуўся ось за гэтай лялечкай. Там 7 кілаграмаў мусіць быць з яе мяса. На той выпадак, калі раптам нас спыніць тут завіруха. Так, калі я забыў яшчык відузем каля хаткі, то яшчэ квест быў яго на метастанцыю перацягнуць. Ну, вядома. 35 кілаграм мяса падняць наверх. Там же ж 2 тросы, наколькі мне памятаю, правда? Увогуле, бляха, лакацыя непрыязная зусім, гэтая метастанцыя. Надта суворая. Так, мы тут некое мясо покидали. Ни холера мы не покидали. Так, что по возе? Ходим. Зараз залутаем гэтую. Переживешь, малая, терпи. Але медведя не выгідна саліць па каларыйнасці, лепш смажыць. У мяне мод на дошчачку. Ага. Вось яно што. Так, я ж памятаю, ты казаў, што ты дошкі гэтыя цягаў. Вось яно што. Зараз я ўзгадаў, у чым цымус быў. Стоп, готовим. Где моя? Во. Я уже спужаўся, што я пакінуў яго недзе. А дарэчы, вось, мабыць, ты ведаеш, спадзяюся, што ты ведаеш. Калі саліць рыбу, вітамін С там застаецца? Бо я пакуль планую менавіта гэта і зрабіць. Каб куфар адзін быў з рыбаю, 2 куфары са звычайным мясам. Каб перажыць 25 дзён у шахце Лэнгдона.
Та ёпта мать. Повернись на меня. Давай. Паскуда. Куди ти йдеш? Поворачивай сюди. Сука, яка ти погляді, га? Ах ти курва, безрогая. Не, ну ты жартуешь, ты что? Вовулю, бляха, с ракою повернулася. Ну, подними голову. Ось так. Я ж кажу 7 кілів. Тільки давай не гэтым, а вось гэтым. Угу. Wonder if I can drop any of this gear. Зараз пасцягваю на сабе усіх драпежнікаў. Там злева павінен адрэагаваць, он павінен сюды прыбегчы. Але мы ўжо мусім адсюль сысці да гэтага часу. Ну вось, пачуў. Гаўном. Недзе гэркае. А, гэта ён да трусаў дабег, вось яна што. Чую, што ён іх там душыць. Так, не, дошки я цягаў, каб умасціць небяспечную залізніцу на вадаспадах у Крумкача на вітамін С не зберегаецца. Каб не маць праблем, патрэбна пракачаць трейдера і купіць яго пігулкі з вітамінам. Оу! Ага! Вось яны. Бо тое, што я раблю, крыху заўчасным. У нас атрымліваецца, правда? Каб 25 дзён працягнуць. Так, а на гарбаты, калі я назбіраю сабе. Я спачатку перастраляў зграю ваўкоў пад мостом, пайшоў шукаць там лося, не знайшоў праз 2 дні. Падчас ззяння пайшоў пад мост шукаць кантэйнер, але знайшоў раптова ваўкоў. Так, зразумела. Таму што бачыш, у мяне вось праблема, якая зараз. Прыходзіцца вось такім чынам яе выпраўляць. Так. Так. Ой, таким чынам. Давай крышечку. Таким чынам, што нам рабіць? Калі ў нас мяса не захоўвае вітамін С, то нам трэба гэтага вітаміна С проста абжэрціся. Типу рыбаю.
Вось. І ўзяць гарбаты з сабой як мага больш. Яны мяне ледзь не завалілі, 2 шпрыцы пайшло на то, каб уцячы, зараз засталося 3%. А, ну так, вось пра тое, што сіні фаер не спрацаваў, гэта я памятаю ўжо. Ну, але 3% такое сабе. Так, гэта мы ўжо, бляха, 4-й кубачак п'ем з 6, якія ў нас маюцца. Ну, такое сабе. Так, ведаеце, што трэба ж скінуць скуру, па-першае, і вантробы. Ты мне хочаш сказаць, што там вецер нейкі, правда? Так. Але вецер гэта не страшна. Мы зараз проста ў пячору скочым. Пойдзем сабе. Так, то ў такім выпадку... Now, looks like I survived another night. Ну, трэба будзе думаць. У любым выпадку нам трэба зараз соль. Што не кажы, як не круці, але соль. Нам патрэбная, так. Металадрог таксама патрэбны. Хадзем. Я спадзяюся толькі, што мы пройдзем лёгка. Нас не згрызуць, мы пазбіраем, што нам трэба. І павернемся сюды. Адпаведна, каб нам там выжыць, трэба збіраць гарбату. То бок, ісці ва ўцешную даліну. Ісці ва ўцешную даліну, потым ісці... Не, ну, на гэты попельны каньён сэнсу няма, занадта далёка. Трэба лепш збіраць на гэтым. На багне, на загадках на шчыліне гэтай. Хай ляжыць тут. Так, засаліў яе скрыню мядзвежую, так, і курапатак нават, нарабіў 20 бульёнаў, зажарыў аленя, зрабіў 10 пірагоў брыхауза, 250 пуху і павярнуўся на прыбярэжны шашу. Слухай, а гэтыя рэцэпты ж ёсць. Бляха-муха, я забыўся на іх. Там жа ж таксама ёсць нешта з вітамінам С. Трэба будзе па гэтае, як кажуць, пакурыць паблікі гэтыя, бляха, каментары усялякія. Пачытаць, што да чаго, які рэцэпт трэба будзе знайсці, каб забяспечыць сябе вітамінам С на 25 дзён. Так, ну, добра. Так, зараз падумаем. Дзякуй, Вадзім, дзякуй за парады, вельмі карысна. Бо я б зараз, па сутнасці, страціў бы час толькі на гэтую лоўлю рыбы. А яна мне, па сутнасці, толькі трэба для таго, каб аднавіць вітамін С у сябе, а не саліць. Гэта рыба. Так, все, выйшлі. Трэба будзе налавіць рыбы, зрабіць воды. Вось не ведаю толькі, мабыць, все ж таки выгадна саліць менавіта рыбу, таму што все ж таки каларыйнасцю яе надта малая. Так, дзе гэта мы выйшлі? Ой, блядь! Ой, я не туды пайшоў.
Мне шуміл-то ні халер не патрэбна. Мне ж трэба было на кансервны завод ісці за соллю. Так, холера ясная. Раз такая справа. Ой, раз такая справа. Вяртаемся. Трэба будзе напілаваць недзе ўзяць металабрухта кавалачак. Так, а дзе мы яго можам узяць? Пайсці на рэс. Нешта прапіліць. Але смажаная, гэта не салёная. Так. Вадзім, я гэта памятаю. Я памятаю, я пра гэта і кажу, што трэба, каб вось зараз скінуць сябе гэтую цынгу. Трэба менавіта дзеля гэтага налавіць рыбы толькі. А закінуць у куфар толькі дзеля таго, што, як ты кажаш, эфектыўна праз тое, што яе каларыйнасць нізкая. І калі яна выйдзе з куфара, то каларыйнасці будзе больш. Але соленье тут адмяняецца. Зараз маецца на ўвазе адмяняецца. У салёнай рыбы на адзінку масы, бо найбольшая каларыйнасць. О, яшчэ ўсё ж такі варта. Адзін пунктик вартасці да гэтай справы. Нам толькі трэба, бачыш, выйсці адсюль, каб напілаваць сабе недзе металабрухт. Можа, тут нейкая крэселка стаіць у гэтай хаце, зараз паглядзім. Гэта свежае, гэта вось мы занесем туды. Так, слухайце, няма нічога. Веселка ёсць, але яна драўляная. Там тут скоро ваўка у нас тут. Дарэчы, шалік трэба будзе падраць. А які зараз план? Зрабіць воду, ну, жерліцы. 2 жерліцы хаця б зрабіць і пайсці парыбаліць, таму што у нас вось гэтая праблема, бач. З дапамогаю гарбаты мы ратуемся, але ж занадта шмат яе трэба, я столькі не вывезу. Я думаю, што мы і без пігулак гэтых вітаміна С выжывем 25 дзён. Просто нас за кошт таго, што, глядзі, што мы зробім? Наловім рыбы, насушым рыбы сабе. Там у нас на разбуранай чыгунцы ўжо воўк сушыцца. Потым мы зробім яшчэ адзін куфар, ці то ваўчыны, ці то яшчэ рыбы, дарэчы, вось. Магчыма, так зробім. 2 куфары рыбы. Вось, і у нас будзе колькі гэта атрымліваецца сушанай рыбы. Трэба будзе паглядзець па калорыях, палічыць, колькі нам трэба на 25 дзён, бо мінулы раз я разлічваў, што прыблізна 3500 на дзень дзеўчына карыстае. Вось, адпаведна, гэта на 25, 6000, ой, 600 тысяч калорый, 700, лічы. 25, не, нават больш, слухай, 3,5 на 1000 на 25 дзён. Дай палічу. Бурбулятор возьмем. Сюды давай. 3500 калорий помножаем на 25 дзён, атрымліваем 87 500 калорий.
Калі кілаграм мяса нейкага там будзем мець 700 калорый, калі мы кажам з табой пра гэты пра ваўка, так, звычайнае мяса ягонае, то гэта будзе 125 кілаграмаў. А калі гэта будзе... А колькі, дарэчы, каларыйнасці сушанага мяса? Яно ж там важыць 300 грам, падаецца, кавалачак. Так? А калорыяў-то, я не ведаю, я яшчэ ні разу не саліў мяса. Не сушыў у солі. Вось. Я не ўпэўнены, што жарліцы пракашваюць рыбалоўлю. Дзеўчына любіць паесці. Рыба 200 грамаў. Ну так, жарліца я не ведаю таксама, ці яна пампуе, дарэчы, пампуе. Бо мы лавілі ўжо. Окей. Мы ўжо лавілі. Вось, і ў нас 2,5. Ну, карацей, нешта такое. Нешта такое. Так, нам адсюль трэба ісці. Нам няма чаго тут рабіць. Скуру мы сабе закінулі. Аддай сюды. Нам трэба ісці на гэс, я мяркую, і там нешта пілаваць. Так, хай гэтае мяса тут ляжыць. А, не, я б туды не пайшоў, не. Давайте мы з вами павернемся праз турбазу. Чаму? Таму што, калі мы пойдзем зараз налева, там будзе нас чакаць пума каля жоўтага лакаматыву. Мы пройдзем праз мядзведзя, гэта больш-менш бяспечна, ваўкоў. Усё больш-менш, вось пума будзе вельмі небяспечна, бо яна зараз сядзіць блізка да шляху, яго не абысці, таму пайшлі сюды. Яшчэ заадно мяса паяму. Так, рыба 200 грамаў, але каларыйнасць, колькі ў гэтых 200 грамаў, то бок колькі на кілаграм атрымліваецца у нас калорыяў будзе. Ну не, у мяне і карус выжывання мусіць папрасцей, без бурбулятара не. Ну так, можа быць. Калькулятар не патрэбны. А тут трэба лічыць. Не, тут таксама можна выжываць без калькулятара. Гэта проста рыхтуемся да 25 дзён выжывання ў шахце Лэнгдон. Разумееш, Будапешт. А вось, то бок мы проста пойдзем пад зямлю і будзем там знаходзіцца 25 дзён запар. А дзеля гэтага трэба і вада, ваду мы там напарым, сабе вядома, мы сабе распалім вогнішча, усё зробім як належыць. Так, блядь, гэта што такое? Адчапіся, не трэба мне завірухі зараз. Вось, і адпаведна нам трэба ведаць, колькі нам з сабой калорый узяць уніз. Мяса таго ж самага, разумееш? Пан казаў, што перакладае ведзьмарам, як прасоўваецца справа. Ой, Вадзім, слухай, там настолькі шмат. Апошні статус выглядае наступным чынам. Я дапамагаю хлопцам, якія робяць пераклад прафесійна, скажам так. У іх ёсць платформа, якой яны карыстаюцца. Я туды далучыўся і зараз перакладаю. Там нібы засталося ў іх 115 000 слоў. Я за апошнія 4 дні пераклаў 5000. Вось, было 120, но зараз 115, то бок лічы, што прыблізна на гэта мне спатрэбіцца месяц, можа 2, яны завершаць пераклад усяго. Яны пачнуць гэта рэдактаваць, яшчэ будзе вычытка, потым зборка мода. І падчас таго, як яны гэта будуць рабіць, я буду дарабляць сваё. У мяне было палова, прыблізна, па сваіх адчуваннях, палова прагрэсіі. Вось, я проста раблю ў рэдкіце, гэта іншая справа. І гэта мод, які збіраецца з дапамогаю CD Projekt Red. Ну, яны тулу такую выпусцілі. Мой сын перакладае фільмы для гульні. О, то выдатна. Можа, нейка знаёмая, ведаеш? Левіні. Вось. Карацей, то бок мне там патрэбны
калі ацаніць тое, што было зроблена на бягучы момант і з тым, што засталося, яшчэ прыблізна 4 месяцы, то бок глядзі 2 месяцы дапамагчы хлопцам. Можа, яны паспеюць раней за мяне выпусціць, я спадзяюся на гэта, і тады мы будзем гуляць у Ведзьмара 3 беларускаю, вось, а потым будзе проста аўтарскі пераклад. Вось, да канца года, я так мяркую, недзе. Вось, адзінае, што кепска, ведаеш, з маім гэтым перакладам, з рэдкітам, не ўсе файлы, яны мне даступныя да перакладу, таму што некаторыя з іх не захоўваюцца праз нейкія памылкі унутры гульнявы. Я, халера, я не магу, пакуль што не ведаю, як гэта выправіць. Там просто націскаеш вось перакладу гэты дыялог увесь, націскаеш захаваць, а ён такі тыпу кажа, што ці то агучка нейкая не тая, ці то актор не падцягнуты, ці то нейкая камера кудысьці вылазіць там за нейкую сцэну. Ну, я карацей не ведаю, як гэта выпраўляць, таму прыходзіцца такія файлы скіпаць і ісці далей. Карацей, не хутка гэта справа. Хацелось бы глянуць Ведзьмара ў беларуску. О, пра агучку гэта, вядома, усім хацелася, але ж пакуль што, шчыра скажу, пра агучку ніхто нават і не думае. Акуратна на зіму гэта добра. Мы ж пераклад менавіта тэкставы робім, а не агучку. То бок усе тэксты, ўсё такое будуць беларускія. Вось, а ўжо голас, які будзе агучваць, ты ўжо сам будзеш падцягвацца, які табе патрэбны. Дарэчы, мы спрабавалі на стрымы нейкім маім пагуляць, і нешта мне зусім не спадабалася гэтая ангельская агучка. Так, што мы тут? Скуры прынеслі, дарэчы. Скуры тут поўныя. Тут мала, давай сюды. Так, тканіна ёсць. А, стрымер будзе агучваць, ну так, за ўсіх. І за Енифер, і за Геральта, і за прастытутак, за ўсіх буду аддавацца, гэта праўда. Дарэчы, гэта добра, што мы схадзілі, бо ў нас вось што маецца ў кішэньцы. 2 возьмем з сабой на ўсялякі выпадак. Во. Вось так. І гэта пойдзе. Так, ну што, грэемся і ідзем на ГЭС. Нам трэба залутаць сабе бруфта крыху. Гатова. Так. Так, падтрымліваю агучка Ведзьмара беларускай была б топ, асабліва лайнкі. О! Гэта факт. Я ў сваёй гэтай агучцы перакладзе гэтым намагаюся гэтую лайнку зрабіць прыгожай. Я бачу проста, што калі зараз у праекце з усімі удзельнічаю, то часам трапляюцца пераклады іншых. Ну, то бок ёсць тэкст, які паўтараецца некалькі разоў. Вось, і кожны з аўтараў перакладу гэтага спрабуе нешта дадаць. І вось некаторыя людзі нават не сумняюцца, проста ўжываюць выразы, якія не ўласцівыя традыцыйнай беларускай лаянцы, тыпу «ідзі нахуй», вось, «блядзі» і ўсё такое. Таму я спрабую ў сваёй гэтай аўтарскай такога пазбягаць. Халера. Ну, халера гэта агульная, слухай. Халера гэта, мабыць, ва ўсіх славянах ёсць. А, ну, калі выключыць са спісу расейцаў, то ва ўсіх будзе. Бо расейцы не лаюцца халераю. А халера так, яна паўсюль. Я яе чуў адусюль. І ў чэхаў чуў, і ў славакаў чуў, у венграў чуў. Ну, вядома, палякі, адкуль жа ж гэта пайшло пашарацца ў сучасным грамадстве. А колькі мы тут прасядзелі дзён? 2 дні.
Ну, мабуть, слухайте, кары нападала. Можна пайсці пазбіраць кару яшчэ, мне падаецца. Рыба ловіцца на возеры ў зоне забруджанай зоны. Наколькі ведаеш, сур'ёзна? Але ж там няма хаціны ніякай рыбацкай. Там жа ж толькі алені бадзяліся, наколькі я памятаю, вадаспад быў, а хаціны ніякай не было. Тыпу, проста сесці з вудаю ці жерліцу паставіць. Гэта маеш на ўвазе? I can't feel my hands. Ты, малая, ўсё скуголіш. Давай, мы амаль што дайшлі. Проч. Зараз, як звычайна, пройдзем каля кары. Хаціны няма, але лунку можна... лунку проста можна зрабіць. Такім чынам паставіць жерліцу альбо сесці вудзіць. Дарэчы, добра, што ты падкрэсліў, што не прапампоўваецца наша навычка з рыбальствам, калі мы проста жерліцу ставім. То бок трэба сядзець вудзіць уручную. Зрабіць вуду. 3 жерліцы паставім. 2 жерліцы паставім. І ў лунцы будзем сядзець самі лавіць. Рукамі. Але ж Кузнецова Гера так акрат жывае гэтае слова. Так. У расійскай гушцы, так. Тут я згодны. Там алень. А вось той, хто... Гэта таксама алень, правда ж? Можна 2 алені, 3 алені заспаўнілася тут пачмурыць. Нішто сабе. Дзіва дзіўнае. Так, вуда дуже часта абрываецца. Ну, ёсць такое. Ну, а як яшчэ прыпампаваць гэтую навычку, пакуль яна на другім узроўні? Мы літаратуру, дарэчы, яе паднялі. 2,5 ўзроўні, так бы мовіць. Я памятаю на гэтым упершыню, калі гуляўся гэтую гульню і пампаваў сабе гэтыя ўсе навычкі на 5 зорачак, то я памятаю, колькі я страціў часу на тое, каб рыбальства гэтае паднесці да 5-го ўзроўню. Гэта такія пакуты былі. Гульнявых тыдні 3 альбо месяц, нешта такое я сядзеў у гэтай хаціне рыбацкай. Яго трэба заваліць. Ваўка гэтага маецца на ўвазе. Так, хадзі сюды. Куды ты пайшоў? Сюды хадзі. Вось гаўно. Бляха, не бачу яго, дзе ён там схаваўся за гэтым камелём. Ці ён уже сюды зайшоў. Паскуда блохастая, ну. Не, ён за будынкам недзе бадзяецца. Во. Просто у вока. Плясь. Так. Малая, ходим, мы с тобой коры позбираем. Не, чекай.
Сярэдзіна дня. Мы яшчэ можам тут пасядзець, сагрэцца. Потым пойдзем кару пазбіраем, потым металабрухта напілім. Ауф. Так. Мне, дарэчы, вельмі спадабалася, ось я ўжо казаў. Мне расійская гучка больш падабаецца у параўнанні з ангельскай, дык 100%. Яны зрабілі вельмі якасна. Я б вельмі ганарыўся, калі б мы беларускую змаглі такую зрабіць. Было б шыкоўна. Пацягнуць актораў бы. Але трэба ўжо думаць, слухайце, пра Вядзьмара 4, праўда ж? Бо ж павінен з'явіцца рана ці позна. Ангельскі Гервант, гэта не Вядзьмар, а Бэтмен. Гервант. На жаль, так, якасна працуюць курвы на расійскі сегмент спажывачаў. Ну, ёсць такое. Ну, усё роўна, ведаеш, Вадзім, усё гэта ўпіраецца проста ў грошы. Ты як не круці, але калі няма грашовага фідбэку, колькі не ўкладай, колькі не рабі, але гэта рана ці позна яно сыдзе. Таму што вялікая колькасць сапраўды таленавітых прафесіяналаў, яна працуе за грошы. Вось. Ёсць таленавітыя людзі, якія працуюць за ідэю, але ж, ну, гэта меншасць, на мой погляд. Так, слухайце, а тут няма нічога. За ідэю таксама можна працаваць. Вось. Усё роўна патрэбныя грошы. Так, все, вяртаемся, няма тут ніякай кры, таму што мы пазбіралі, калі шлі гэтым шляхом 3 дні таму ці 4, так што нічога не з'явілася, хаця завіруха была, дарэчы, 2 дні. 2 дні завірухі было. Гэта дзяржаўная прапаганда, як не круці, і яны ў гэтаму, на жаль, шараць. Так, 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 так. Абсалютна верна. Згодны за ідэйныя грошы, як ты. Не, слухай, Лёха, як я, гэта ў мінус, таму што я неяк сеў, просто сам сабе, нешта быў, кепскі настрой быў, просто, я не ведаю, ці, дарэчы, гэта было, калі вось адпіскі былі на Ютубе, памятаеш, я казаў, то бок, не ведаю, там месяц таму, плюс-мінус. Вось. Вось тады гэта было. Я сеў просто увечары сябе ў галаве пачаў круціць колькі за 2 гады, што атрымалася зрабіць. Я просто зразумеў, што я укінуў. Вось тут чапляйся тут у медыа гэтыя ўжо, ну, прыблізна $1000. То бок праз данаты і ўсё астатняе мне павярнулася. Я тебе не спиздю. $50 только. Нет, спиздил. Не 50. 140 злотых. Вось. Гэта донаты, якія кідалі напрямую там на PayPal. Атрымлівалася. 140 злотых гэта колькі у нармалёвых грошах? Гэта прыблізна $50. Ну, лезть не хапае там до $50. Вось. Так што, калі ты кажаш, што за ідэю атрымлю, як я, то не, тут трэба яшчэ укладаць, як я. Сука. Атрымліваецца, што так. Так, глядзіце, у нас тут 2 паліцыі. Вось там паліцыя, палічка стаіць. Во, вось гэта, давай мы згасім. Вось гэтую шафу.
4. Бля, чаму 4? Не хацеў бы 4. Я б хацеў 6. Ведаеце, яно было б надзейней, калі было б 6 нейкія. Давайте папілуем. І гэта... Тут дзверы ляжаць. Во. 45 хвілін 2. О! О! Гэта тое, што мне трэба. Ідэя вымагае ахвяраў. Ну, блин. Тут, як табе сказаць, тут ад самага пачатку ўсё і так зразумела было. Вы не падумайце, што я тут скарджуся на штосьці. Ні ў якім выпадку, не. Не пра гэта размова. Вось, але проста, ну... Не, хадзем, з'емо там кавалачак, гэта мы не будзем шыпаць. Можа, я з Варшавы? Не, з Беластока. В Беластоку жыву. Так, можна я зачыню? То рэсніца яшчэ забяжыць сюды. Пойдем. Так. Ну, яно не павінна так працаваць, тому што, ну, Вадзім, гэта ж, мне падаецца, зразумела. То бок, проста уявім сабе, што ў мяне хопіць імпэту часу, сваіх грашэй і ўсяго астатняга, каб рабіць гэтага да канца сваіх дзён. Але ж хто потым гэтым будзе займацца? Іншая справа, калі гэта прыносіць грошы. Гэтым займацца адразу цікавей усім, таму што за гэта можна жыць і выжываць. Так, ідзі, не спыняйся. Тык-дык паскакалі. Так, вяртаемся, робім вуду одну і две жерліцы. Так, я вам усім кажу, go на OnlyFans, будете мільйони зарабляць. Ты злыдзень, ты д'ябал, спокуслівец. Альбо закладчиками. Не, дзякую. Як-небудзь ужо. Дыаспарныя арганізацыі беларусаў у Польшчы існуюць у кожным горадзе, Вадзім. Проста, каб ты, мабыць, ты не ведаеш, але ж беларусаў вельмі шмат выехала ў бок Польшчы. Вось, і... Ой, калі не памыляюся, у 21 годзе... Так, у 21 годзе від на жыхарства атрымала 73 тысячы беларусаў, толькі за один год. Таму дыяспары існуюць у кожным горадзе. Без выключэнняў, мне падаецца. Ну, калі мы кажам пра горад, сталіцу воеводства, напрыклад. Я ўпэўнены, што ва ўсіх ёсць. У Беластоку раптам што нават дзве, я ведаю, арганізацыі ёсць, якія аб'ядноўваюць беларусаў. Так. Шмат. Ну так, шмат. Дык я ж не казаў, мабыць, не быў на тым старым, хутчэй за ўсё. З 20 па 25 год вось у краінах еўразвязу, ва ўсіх краінах еўразвязу 1 080 000 чалавек беларускімі пашпартамі атрымалі. Не, далёка не айцішнікі. Прыблізна атрымліваецца 1 з 10 айцішнік. Усе астатнія гэта людзі, якія проста беглі ад пераследу рэжыма. Бо падчас выступленняў 20-го года былі заведзеныя крыміналкі на іх.
То бок уяві сабе, у краінах Еўразязу за 5 год атрымалі пасведчанне, дакладней казаць, дакументы гэтага віда на жыхарства альбо часовага, альбо пастаяннага больш за 1 мільён беларусаў. 8-я частка насельніцтва. Вядома, што не ўсе карыстаюцца дзеля таго, каб жыць, но але ўсё роўна велічэзная гэтая частка з гэтага 1 мільёна менавіта ў гэтых мэтах і атрымлівала. Всё, так, у нас па сутнасці ўсё ёсць, правда ж? Нам трэба толькі зараз зрабіць вуду, жэрліцу, і можна ісці. Можна ісці рыбаліць. Аднаўляць сваё ХП і вітамін С. Што ў нас там па часе? Як мы тут, бляха? Ну, добра, добра, добра. Ой, куды я пайшоў? Трэба было ж мяса ўзяць. Так, адзін пайшоў, другі пайшоў. О, шыкоўна. Ядзем. Будзем займацца рамяством. Адныя пенсіянеры пазаставаліся. Ну не, хаця, ну ты правы, так, шмат засталося, слухай. Я не ведаю, ці то чуткі, ці то не, але ж зноўку абмяркоўваюць магчымасць падвышэння пенсійнага ўзросту. Маецца на ўвазе беларускія ўлады. Так, давай-ка возьмем вось гэтае. Вырабляць кручок. З інструменту 15 хвілін, один кручок. Добра. Угу. Так, вантробы трэба ўзяць зараз, каб леску зрабіць. Нам трэба... Тут нема. Вось гэта старая, так. Возьмем 2. Была ж, недзе было ж. Чакай. Там у столе, мабыць, была. Во, леска ёсць. Добра, давай так. Ага, лёску зрабіць. У нас зараз 3. Акурат зробім зараз вуды. Сюды хадзі, вось. Ну так, адкуль яшчэ браць гэты бюджэт? Вывучаюся, а дыяспарная арганізацыя рэальна дапамагае дыяспарэнам, хоць юрыдычна чи не? Так, пра што ты пытаешся, я зразумеў. Глядзім. У нас, па-першае, у 20-м годзе выехала шмат палітыкаў, у першую чаргу. Так, якія арганізавалі фонды розныя тут у Літве і у Польшчы. Так, 30 хвілін на адную. Так, тканіна. У меня одна тканіна. Окей. Трэба ще знайти тканіну, бо інакше не зроблю собі. Бо інакше я собі не зроблю нічого. Так. Толькі одну жерлицу. Гэта што? Лыжная куртка. Гэта не. Дзе тканіну взять? Трэба было, блядь, на гэтай ГЭС. Быў жа ж. Голова два вуха. Чаму я не содраў адкульсьці там тканіну гэтую? Паскудство. Ось холера. Так, где? Хоть штосьці. Хоць я не ведаю, шкарпета нейкая. Ай, каб цябе ліха. Каб цябе ліха взяло якое. Так, вяртаючыся да Вадзіма.
То бок яны гэта ўсё арганізавалі, то бок вельмі шмат падрыхтавалі яшчэ да масавых з'ездаў непасрэдна беларусаў. Вось. Ёсць і юрыдычная дапамога і ў Польшчы, і ў Літве, ёсць і дапамога з эвакуацыяй, таму што дасюль яшчэ пераслед маецца, і ёсць арганізацыя, вось, якая, да рэчы, у апісанні да гэтага відэа падтрымліваеце, калі раптам ёсць магчымасць, якая вывозіць людзей. Ну, то бок, іх пераследуюць, і у іх, напрыклад, пазабіралі ўсе дакументы, яны не могуць выехаць з Беларусі. Вось, пад пастаянным наглядам знаходзіцца. Адная вуда ў мяне толькі. Адная жерліца, і там усё, карацей. Падаецца, давай так зробім. Вось, яны іх эвакуююць з Беларусі. Каб зберагчы. Адпаведна, дапамагаюць ім з афармленнем дакументаў, з легалізацыяй, з жытлом, з працаўладкаваннем вельмі часта. Такія справы. У нас також катастрофа пасля вайны багата выйдзе. Так. А навошта я гэта раблю, калі ёсць рэхалакацыя? Так, все, лягаем спаць. Лягаем спаць 7 гадзінак. Та-да-да-да-да-да-да-дам. Так, что у нас там по сне? Цягавітасць амаль аднавілі. Ну што, пойдзем ловіць рыбу ў такім выпадку. Зараз возьмем нейкі, не ведаю, цвікадзёр, правда? Потому што молата тут няма. Молата няма, зато ёсць некалькі цвікадзёраў. Вось мы з іх дапамогай пойдзем туды вудзіць рыбу. Так. Гэта добра, бо застацца сам-насам з міграцыйнымі выклікамі гэта надзвычайна цяжка. Менавіта, дык не тое, каб усе нават і разумелі, як з імі спраўляцца. Ну, уяві сабе, проста ты учора жыў у Беларусі, хай сабе нават пасля затрымання, ось, і цябе эвакуююць у іншую краіну. Без нічога, літаральна, толькі сумка, нейкая валіза на плечах. Максімум. Іншога няма абсалютна. Ось, і як тут без дапамогі? А вот другая вуда. Так, няхай, няма тканіны, то няма тканіны. Можна, дарэчы, будзе залутаць дамы, якія там стаяць. Ага. О, нешта я тут узгадаў сабе. Хадзім. Так, толькі давай не так. Давай гэтае мы з'емо. Нам трэба ўзяць з сабой, па-першае, дровы. Больш вугалю ўзяць з сабой, каб там можна было спакойна стаяць. Мабыць, я нават увесь вугаль забяру адсюль. Трэба адразу глянуць, ці кашуць рыбаловлю, каб ведаць адказ. Так. Ну, будзем выцягваць, то будзем бачыць. Там адразу шнавачка будзе адлюстрована збоку. Так, ну, карацей, мы сёння паспеем, па сутнасці, толькі аднавіць сабе вітамін С, ну і злавіць некалькі рыб.
гэта занадта шмат. 58, бляха. 58. Давай 30 скинем. Ну так уже худшей. Все, пойдем. Так, оно все бодяется тут. Ауф. А где мне еще бодяться? Только тут. І все. Ой, надвор'я як полепшилося. Ля, хто ходить по льоді у нас там. Так, так, так. Сюди давай. Wonder if I can drop any of this gear. Гэта праклён. Уже и попрацаваць, и пообедать поспеў, ничто себе. Что ты так рано обедаешь? Так, ад нас ветер дзьмуе, дарэчы. Таму ён нас пачуе вельмі далёка. Побачце. Давай, давай. Уже побег, чуешь ты? Контр-страйкер, бляха. Мамкин. Стрейфится ён. Так. 13. А, у тебя не... Я зразумеў. Плюс гадзіна. Ну, я буду ще обедать 1,5 гадзіны, толькі пасля. Значно пазней за тебе. Так, там же ж так само были волки, медведь был. Так, все, вода есть. Все есть. Давай так. Робим, как было тепленько. Come on, little fire. Сюди. Воду, вядома, ставим 2 литрики, так. О, цвикодером. А что в это холодно так стало раптом? Оп, почать. 36, добре. My fingers feel numb. Цікаво, ось я стояв же ж, я ж не мерз, правда? Ну, давай тут тоді. Согреемся покуль что. Увольни поел, хопить тобі. Ну тут я наелся, так. Так, ну я б тут не хотел, слухайте. Давай воду. А у шахти Ленгстона це у той, що потрібно відкрити чи у основний? Мне подається, немає значення ніякого, де конкретно. Так, так, так. Так, там нечто устало, правда? Не, подалось. Что плямпнуло.
Усё. Нормально. Так, зараз мы разробім гэтае ўсё. Оп, дзенем. Збіраем. Так. Ведаеш што? Вось так зробім. Сядаем будзіць рыбу. Так, там паднялося штосьці у нас. Окунчик. Это добре. Давай окунчика мы засмажем. Лопнула. Давай сюди. Нічого не з'явилося. Халера, бляха, ну ничто не хочет плевать. Як так? До речі, я не заважу, що був би гэты значок. Ось, гляди, поднимаем жерлицу. Узяли. І нічого нема. Два и 2 килограмма. Так. Их 3. Модерейт. 6. Ну, давай избираем. На гэтую воду ні халера не клюе, бачыце. Паскуда. Так, I'm not gonna be able to взяли. carry this load for much longer. Две годинки только. Так, добре, пакуль не клопотимся 8 годин. Так. Прикашка рухается только коли руками ловлю. Але пакуль мы не зловілі нічога сваімі руками. А вось з гэтых жерліц не рухаецца.
пакуль нікога не прывабілі. Ляс ніхто не бадзяецца. Так, ловім. Ручкамі ловім ручкамі. Трэці раз і нічога. And this pack is getting kind of heavy. It's getting dark out here. Time to look for shelter. Зарвалося. Говно. Стопудово там був карась вагою 10 кілів. Що, може сьогодні буде зяння півночне? Так. Две рыбки на жарку уже есть. Краше, что лепш, сом ці лінь? Ой боже, ну каб я памятаў. Мне падаецца, сом быў цяжэйшы заўсёды, тому і лепшы. Так, а як у нас там з прынадаю? 3. 3 ёсць яшчэ. То бок мы зараз пасмажым кагосьці з гэтых дваіх. I'm not sure I can carry much more. Гатаваць. Што лепшы, гэты? 2,63 альбо гэты. Вядома, што гэты. Гатуем. А вось гэтага хлопца мы перапрацуем на прынады. Я маю на увазе, што з... што з рачной рыбы ловіш. Ці карп яшчэ. А мне падаецца, гэта ўжо справа проста таго, хто як любіць лавіць, таму што, наколькі я памятаю, што карп, што сом ловяцца аднолькава амаль што. Вось на, адпаведна, ну, тып лоўлі. Я пра гэта кажу. Так. Пакуль што рыба выключна прыходзіць толькі з гэтых жэрбіц. I wonder if I can drop any of this gear. Абсалютны нуль. Мы яшчэ ніводнай рыбы не злавілі рукамі, уявіць самі.
Так, трэба будзе з'есці гэтага. Як там наш цвікадзёршчы пажывае? 70. Вытрымае. Так. Ну что там, витамин С потиху сыходзіць. And this pack is getting kind of heavy. Знову зарвалася. Мне падаецца, яно мне парвала ўсе гэтыя вуды, якія былі, правда? Дай паглядзець. Так, ніводнай вуды не засталося. Жосць. Так. Так, я вырывалі таму, што вона рвецца пастаянна. Слухай, я не памятаю, каб такое было. Ой, Дрымер, гэта проста гамон. Ніводная, вось, ніводная рыба мы не злавілі рукамі. Ніводная, абсалютна. Так, давай-ка мы гэтае скінем. I'm not sure I can carry much more. Дрыц. Ой-ой-ой, карацей. Трэба было трэцю рабіць. Жэрдаць сабой інакш, канешне. Такое сабе атрымліваецца. Чистая, замороженная. Может тут поставить жерлицу? Русалка з меня здекуется. Так. Ненавита яна. Так, все, давай. Пакладземся спать. До речі, можна собі напарыць будзе гарбатку з гэтага. З трав. Травы напарыць. Каб адпашыць лепш. Так, ходи сюды. Дынаміту ёй. Ну вось так. Я, шчыра кажучы, не пагрэбаваў бы. Та ёпта мать. Зламалася. Гэта тая, якая была на 19%, яна у нас тут лежала ў шуфляде. Так, ще 4 принади. Що в таким випадку? В таким випадку давай ловить на одну гэтую жерлицу. Мне падаецца, гэтага мне хопіць пакуль, каб выраўнаць сабе вітамін С.
бо ён падае. Пакуль мы даемо гэтае мяса, яно знікне, прадаецца. І нам трэба будзе разжыцца тканінай, металабрухтам, гэтымі рэчамі. Адзін па хатах пазбіраем тканіну, якую знойдзем. Я заметил одну штуку, якщо ставите рыбалку на 12 рыбы больше, то вода меньше рвется. Слухай, ты мне зараз нагадал лайфхак з 2 гадзінамі. Бо я памятаю, што я таксама лавіў па 2 гадзіны, а не па 1 гадзіне. Было такое, было. Так, маеш рацыю. Нешта з механікамі гэтымі не узгадваецца ўжо. Што трэба было не на 1 гадзіну ставіць воду руками, а менавіта на 2, як найменей. Ты тканіну кажаш, я шую каніну. Каніна не. Гэта не сюды. Два ваўкі бачу, мядзведзя пакуль не бачу, то добра. Будзе больш-менш спакойна. Зараз гэтыя хаты вынесем усе. Да, і будзем завяршацца. Так, не зразумеў. Ніводнай ніфераны нема. Удачі, добрага дня, і табе таксама. Табе таксама пашчасціць. Ёлы-палы. Давай хоць подушку порвем. Так, тут таксама фераль нема. Шалік ёсць. О, дарэчы, тут стаіць металічная паліца адна. Так, ложик, ложик, ложик. О, подушка. Сюда давай. Толькі пачаў ужо завяршаецца, а вы думалі? Так, хадзем назад, вяртаемся, у нас яшчэ 4 прынады, мы іх выкарыстаем зараз, што зловіцца, то зловіцца, што не, то не. Вось і на гэтым будзем кончыць. Медведь не вылез, только волки бадяются. Трэба будзе ўсё роўна неяк прапампаваць гэтую навычку лоўлі рыбы. Неяк уперціся ды зрабіць. Бо ўсё роўна мы 1000 дзён гэтую пакуль будзем пражываць тут. Нам трэба рыбай будзе карыстацца вельмі часта, напрыклад, на прыбярэжнай шашы, ды гэта 100%. Каб лавілася вялікая, каб шмат часу не вытрачаць на гэту рыбную лоўлю. Шкада, я спадзяваўся, што мы тут наловім яшчэ рыбы на засолку, хаця б крышачку. А выявілася, што не. Нічога. Давершым на наступным стрыме.
freaking dropped any of this fear. Плоп, рыбку. І ўсё, бачыце? Ну, ось дакладна гэтай рыбы нам хопіць, каб сабе тут аднавіць. Давай, лягай спаць. Ой, я толькі не паглядзеў, колькі вогнішча яшчэ гараць будзе. Каб толькі яно не згасла. Медведь. Так, поднялося. Подымайся, баба, там звонить уже вовсю. Куды пайшоў медведь? Миша, ты где? Говна, кавалок. Man, this pack is getting kind of heavy. Треба отсюль воды перенести, потом будзе. Літриков з 10. Туди на нашу хату. Я лось, я просто лось. Фей прикинувся медведем. Эй, ну... Рыба, давай. Ну. Ну трошечки, крышечку. Дрц. Девка, починайся. Апошняя, мабуть, принада була. Давай поглядим. Не, ще одна її. Так, это ж анекдот старий. Який старий? Ну нагадай. Я не пам'ятаю, каб щось було. Анекдотичного з такими виразами. Одна і хвилина була. Ёпта мать. Лесь не продявався. Я что, все лягаю спать, а у нас уже вечер тут. Эх. Ну давай, день-день. Йо. Усё. Мы навудзіліся. Сюды давай.
Чакай. Аж лежить в інвентарі ще одне. I'm not sure I can carry much more. Feels like night is coming. Ну, логічно цілком, ні? Вылечили мы себе цингу. Покуль что. Ля, прибег. Под бок. Вы. Давай ще вугольчик. Так. Там нічого не дзінкнуло покуль что. Во. Чаровный гук. И все. В этом разом. Гэтым разом уже усё. Так. «36 хвилин аккурат таки. 32, 35. О! И у нас тут посветлело, правда? Drop any of this gear. Вось гэта мы, бляха, упароліся па вадзе. Так. Сюди хлоп, в это хлоп. Подняли. Взяли. Ну, пошли потиху. Ось там чорна кропашка йде у наш бок. Бяжыць лось по лесе, веселым и радостно бяжыць и спявае. Я лось, вялікія яйкі. А, It's getting too heavy to carry. я узгадал про вялікія яйкі, як толькі пашоў. А зачапіўся сваімі сапраўды немаленькімі яйкамі за хмыз, і адарваліся яны, і стаіць ён у гэтага косціка міргае слёзы глытыя, весяленькія дзенькі ўзгадвае. Бяжыць міма карова, весёлая і радасна, весела і радасна. Бяжыць і спявае. Я карова вялікае вымя. Падбягае яна да свайго сахатара і кажа: я карова вялікае вымя, а ты хто? А ён ёй сумна, а я лось, просто лось. Ну что, доходим до хаты, лягаем спать, и на этом и все. Развитываемся. Не чуў такога, а мне падаецца, быў даволі папулярны ў нулявыя асабліва. Да пачатку нулявых, канец 90-х, нешта такое згадваецца. Недзе з тых часоў, так. Я памятаю, што у школу хадзіў, калі гэты анекдот быў даволі папулярны. Так, ну вось.
Рыба ёсць. То бок вітамін С сабе адновім. Шкада, што толькі няшмат. У нас тут усяго маецца на увазе гэта рыба атрымалася. Я хацеў літаральна, кілаграмаў 20 мець. Але ўжо як ёсць. Так, усё, адпачылі, ляглі. Дзякую велічэзна за прагляд. Ой, за ваши подписки, падабайкі. Завтра побачимся. У нас будзе якая гульня, слухайте. Я подумаю, що яка гульня будзе. Вось. Але будзе. Увечары не будзе. Увечары буду іншым займацца. Вось, так што побачимся ўсё роўна завтра. Так, на твічы пойдзем у рейд. Да каго? Ралеф Рейвен. Вядома, да Рейвена. Усё, паляцелі.